Дорогие работники нашей любимой газеты «Зара Надрусю», уважаемые ветераны газеты, уважаемые друзья, примите самое искреннее поздравление с 95-летием нашей родной газеты. 95 – это практически век. И сегодня мы находимся в совершенно другом времени. И именно сейчас именно вы творите историю. Огромное слово благодарности всем вам за это самое дорогое, вот, наверное, творчество. Да, все-таки вы все творческие люди. Вы всегда с нами рядом. Где бы мы ни были, в каком бы сфере мы ни были, что бы мы ни делали, вы, наверное, уже превратились в таких универсальных профессионалов во всех сферах деятельности, и уже, наверное, лучше всех нас разбираетесь во всем. Вы настолько глубоко погружаетесь в каждый вид деятельности, о каждом человеке, когда вы пишете, что, ну, как минимум, это все неравнодушно. То, что вы пишете, это с любовью, с душой. Оно видно, оно читаемо, оно познаваемо. Молодцы. Вы боретесь за звание первого. И это прекрасно, потому что, ну, вы идете вперед, вы действительно доказываете, что вы первые. Сегодня огромное слово благодарности Андрею Михайловичу Кунцевичу, передать вам эти слова благодарности, потому что, говорит, нашу роднульку поздравляйте с юбилеем, это родная газета, вот, поэтому от него тоже самые теплые искренние слова поздравления. Уважаемый Николай Иванович, Ольга Валерьевна, шаноўныя супрацоўнікі нашай дарагой газеты, паважаныя белынічане, дазвольце мне ад імя Бялыніцкага раённага савета дэпутатаў павіншаваць вас з такой прыгожай датай. Вы газета аб белынічанах і для белынічан. Вас любяць, вас чытаюць, вамі ганарацца. Я вельмі хачу пажадаць вам новых творчых поспехаў, каб у вас павялічваўся ваш падпісны тыраж, каб нашы бялынічане выпісывалі газету ў кожную сям'ю, на кожнае працоўнае месца. А яшчэ, як старшыня раённай арганізацыі Беларускага саюза жанчын, я хачу вас яшчэ раз павіншаваць. Гэты год ваш год, бо газета таксама мае жаночае імя. Усё бывалі ў першы раз, і першы ўздых, і першы клас, і для паэта як найлепш у друку убачыць першы верш. Гартаць пахучыя старонкі, мой першы верш, ён у раёнцы, святлей ад шчасця стала ў хаце. Кожны радок маё багацце. Газета стартам добрым стала, я з ёй жыла і падрастала, па ёй вучылася чытаць, дасціпна думаць, меркаваць. У дзяцінстве я не знала гора, паверце, кніжак было мора. Але найперш пры ўсім пры гэтым была раённая газета. Яе ўсе ў вёсцы шанавалі, раёнкі слову давяралі. Не раз казалі людзі мне: «Навіны ж родныя, свае». Падпісчыкі яе чакаюць, хутчэй раёнку адкрываюць. Краечкам вока я, не болей, зірну, што робіцца ў раёне. Сябрую добра я з газетай. У летапіс жыцця пры гэтым свае радкі я прыкладаю. І знаю, людзі давяраюць. Шаноўныя сябры, мне вельмі, вельмі прыемна бачыць вас усіх у гэтай утульнай зале. Здаецца, толькі учора мы збіраліся на мінулы юбілей, але час праляцеў так хутка, і вось што змянілася для нас. Калі казаць пра газету, то значна перафарматавалі сваю працу. Тады, 5 год таму, мы толькі уступалі у эпоху інтэрнэта, інтэрнэт-версіі нашага выдання. І мне тады, як маладому рэдактару, было вельмі страшна за тое, што, магчыма, нашы тыражы. могуць знізіцца, але, як і было загадана пачатку 2021 года, яны не толькі не знізіліся, але і нават выраслі. І за гэта я шчыра дзякую нашым заснавальнікам, райвыканкаму, райсавету дэпутатаў, кіраўнікам нашых буйных арганізацый і сфер, і не вельмі. І, канешне, нашым чытачам, якія, нягледзячы на веянне часу, застаюцца вернымі менавіта друкаванай версіі нашага выдання. Але галоўныя змены, на мой погляд, адбыліся менавіта паміж намі, паміж тымі, хто тут прысутнічае. Я ніколькі не перабольшу, калі скажу, што мы сапраўды сталі бліжэй адзін да аднаго. З аднымі узмацніліся нашы партнёрскія, як мы кажам, сувязі, а з іншымі мы сталі сапраўднымі добрымі сябрамі, побач з якімі пастаянна адчуеш падтрымку, узаемавыручку і слушную своечасовую параду. І няхай у вашым жыцці будзе як мага больш добрых падзей, а шэраг з іх знойдуць адлюстраванне і на старонках нашай газеты. Дзякую. Каб быў настрой прыўзняты, а ў сэрцы лады свята, каб не было.